Інсульт – самае цяжкае сасудзістае захворванне галаўнога мозга і адна з самых распаўсюджаных прычын заўчаснай смерці. Штодня ў Брэсцкай вобласці мазгавой інсульт развіваецца ў 10-17 чалавек. Медыкі б'юць трывогу. За апошнія 5 гадоў адзначаецца рост выяўлення выпадкаў страшной хваробы у насельніцтва працаздольнага ўзросту. Рост заболеваемости связан прежде всего с нарастанием стрессовой ситуации и активности жизни молодого населения в обществе и также соматической отягощенности, которая стала проявляться в результате этой нагрузки. Плюс, конечно, образ жизни самих людей, которые не учитывают факторы риска, которые они имеют. Пра гэта і не толькі гаварылі на прэс-канферэнцыі, прысвечанай Сусветнаму дню барацьбы з інсультам. Спецыялісты канстатуюць, сёння гэта хвароба імкліва маладзее. Яе заложнікамі становяцца мужчыны і жанчыны ва ўзросце 35-40 гадоў і нават раней. Вызначыць інсульт можна і самому. Працэс нескладаны. На аснове спецыяльнага тэсту твар, рука, гаворка. Пациент сам может, глядя себя в зеркало, распознать первые признаки. Это асимметрия лица, нарушение речи, это сила в руке, сравнение силы справа и слева. Если человек видит какие-либо изменения на лице, речи, мы ориентируем пациентов на как можно быстрое обращение к врачам. Вялікая увага надаецца і рэабілітацыйнаму перыяду. Галоўны прынцып работы з пацыентамі пасля інсульту – максімальна ранні пачатак працэдур, іх сістэматычнасць і комплекснасць, адзначаюць спецыялісты рэабілітацыйнага аддзялення Брэсцкай цэнтральнай гарадской бальніцы. На базе установы распрацавана шматпрофільная праграма, якая ўключае 3 кампанента – лячэнне пры дапамозе псіхадыягностыкі і псіхакарэкцыі, фізічныя метады і медыкаментозныя. В 2 отделениях областного центра медицинской реабилитации за год проходит реабилитацию практически около 3000 пациентов. Это пациенты различного профиля. И мы отмечаем достаточно большой позитивный положительный эффект, когда мы поднимаем этих пациентов на ноги, когда они восстанавливаются. Некоторые пациенты восстанавливаются полностью и возвращаются в полноценный труд. Александр Рыжыкаў праходзіць ужо паўторную праграму рэабілітацыі. Заняткі далі свае вынікі. У яго адзначаецца станоўчая дынаміка. Сёння мужчына ўспамінае, бяда прыйшла нечакана. Я не понимал, что это такое. Я даже не думал, что это инсультом какой-то. Это дочка вообще-то додумалась. Но обычные вот такие, как говорится, житейские, как говорится, это уже сам могу справляться. Это не раньше, что там дочка сидела. Аднаўленне пасля інсульту – задача, якая патрабуе уважлівага падыходу як з боку спецыялістаў, так самога пацыента, яго родных і блізкіх. Але не менш важна, адзначаюць медыкі, і прафілактыка захворвання, здаровы лад жыцця, правільнае харчаванне і фізічная актыўнасць. Юлія Селюк, Тыгран Акапян, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».